Так, усім прывітанне. Я хацеў працягнуць папярэднюю даўнюю размову пра тое, колькі каштуюць прадукты ў Амерыцы. Справа ў тым, што многія карыстальнікі Фейсбуку літаральна не паверылі мне пра тое, што прадукты ў амерыканскай краме можна купіць танней, чым у Беларусі. Ну і вось я цяпер знаходжуся ў краме, і давайте паглядзім, колькі што каштуе. Вось, напрыклад, белая цыбуля. Белая цыбуля каштуе 99 центаў за фунт, то бок гэта $2 за кілаграм. У прынцыпе, гэта прыкладна на 20% даражэй, чым у Беларусі. Але нагадваю, што расцэнкі заробкі ў Амерыцы, яны ў прынцыпе ў разоў 10-15 большыя, чым у Беларусі. Калі, напрыклад, беларусы зарабляюць $400-300, то амерыканцы зарабляюць 3-4 тысячы. Ну, безумоўна, залежыць, дзе ты працуеш і кім ты працуеш. Так, ну што, давайте паглядзім вось гародніну, садавіну, рацей, яблыкі. Яблыкі 1 фунт. Яблычкі амаль як беларускія, нічым не горшыя. Я б тут нават не сказаў, што яны тут з нейкімі ГМО. 99 центаў за фунт. Колькі гэта? Гэта, ну, $2. Грубо кажучы, $2 за кілаграм. Так, глядзім далей. Што у нас тут? Вось шмат відаў яблыкаў, но яны ўсе каштуюць прыкладна столькі, $2 за кілаграм. У Беларусі, калі я глядзеў цэны на еўраопце, яблыкі каштавалі ад 2 до 3,5 за кілаграм. Глядзіце, зялёныя перцы. 3 штукі 99 центаў. Во! У еўраопце перцы прадаюць па $4 за кілаграм. 3 штукі гэта ў прынцыпе грамаў 600, грубо кажучы. То бок, гэта 3 штукі, 99 центаў. То бок, кілаграм будзе каштаваць $1.30. У 3 разы танней, чым умоўны кошт у Беларусі. Так, ну тут розныя тавары экзатычныя, якія далёка не ўсім беларусам патрэбныя. Ну вось памідорчык. Памідоры ўвогуле ў Беларусі бяда. Ясна, што цяпер не сезон. Так, глядзіце. Памідорчыкі 79 центаў фунт. То бок 1 кілаграм, $1,5. Колькі ў Беларусі каштуюць памідоры? Мінімум 4 рублі. То бок мінімум $2. У Амерыцы яны таннейшыя на адсоткаў 30. Ну, давайте яшчэ пройдзем. Я ўжо маўчу, безумоўна, пра асартымент, выбар усіх тавараў у амерыканскай краме. Бананы 69 центаў фунт. Гэта $1.30 кілаграм. У Беларусі танней за $1,5 кілаграм вы бананы не знойдзеце. Ну, тут можна спісаць на тое, што Амерыцы танней імпартаваць гэтыя бананы з Пуэрта-Рыка, з Коста-Рыка, чым беларусам. Таму што ўсе, ў прынцыпе, бананы вязуцца з Цэнтральнай Амерыкі. Ну, вось зараз мы ідзем па аддзеле хлеба, напояў, сыропаў. Я тут не буду нічога апісваць. Тут такія тавары на аматара. Так, ідзем далей. Ну, вось аддзел мяса. Так, мяса. Вось у нас тут ялавічына. Біф. $3 за фунт. Гэта, грубо кажучы, $6,5 за кілаграм. Глядзіце, якое сакавітае. Я думаю, што мае амерыканскія падпісанты будуць зараз лаяцца, што яно ўсё ненатуральнае, ГМО і жывёлаў трымалі ў нечалавечых умовах. Але я, напрыклад, вельмі сумняюся, што ў Беларусі ўсіх кароў трымаюць у чалавечых умовах і ставяць ім музыку падчас кармлення. Ну, вось тут розныя гатункі фаршаў, катлеткаў, фабрыкатаў. Вось кура. Ну і давайте пойдзем да грудкі. Грудкі курыныя. Глядзіце, вось. Напісана all natural. Напісана ўсё натуральнае. Я спадзяюся, што прынамсі гэта гарантыя, што мяса сапраўднае. Але давайте паглядзім кошт. $1.47 за фунт. То бок $3 за кілаграм. Я ўпэўнены, што філе курынае, свежае, натуральнае, у Беларусі танней за $3 знайсці амаль немагчыма. Калі браць на камароўцы, оно будзе на камароўцы яшчэ даражэйшае. А тут можна знайсці, калі браць, напрыклад, ножкі, калі браць куру, не толькі філе, а таннейшае можна знайсці за $0,5 фунт, то бок $1 за кілаграм.
Вось свежыя ножкі. Таксама, бачыце, $1,5 за фунт. Карацей, кура таксама адназначна ў Амерыцы перамагае. Я упэўнены, што нават у Кароне ці ў Еўраопце ці у Біксе танней, чым за $3 курынае філе, мы не знойдзем. Ну, тут ёсць розныя хімічныя прыстасаванні, апельсінавыя сокі, вада. Вядома, выбар у Амерыцы неверагодны. Тут можна спрачацца пра якасць, натуральнасць, але асартымент і кошты сувымерныя з беларускімі. Вось гэта тое, што мяне ўразіла ў Штатах. Калі умееш і хочаш ашчаджаць, то можна спакойна гэта рабіць, не прыкладаючы намагання. Так, давайте пашукаем малако. Тут шмат розных гатункаў міндальнага малака з рознымі дадаткамі. Гэта амерыканцы любяць выкарыстоўваць для смузі. Яны бяруць лёд, бяруць такое міндальнае малако, дасыпаюць туды садавіны ягады і робяць смузі. Ну вось, так, тут малако без тлушчу, а давайте паглядзім з тлушчам. Так, 2% тлушчу. О, глядзіце. 2% тлустае малако, $2.50 за галон. Галон гэта амаль 4 літры. То бок 1 літр малака 75 центаў. Ну што, ці можна купіць у Еўраопце малако таннейшае, чым за $1,5? Я перакананы, што у Менску танней, чым за $1,5 літр малака. Нават 900 мл, як яны расфасоўваюць гэтае малако, цяпер купіць немагчыма. Так, а вось яйкі. Так, ну яйкі тут сапраўды дарагія. Так, ну з яйкамі так. Яйкі, безумоўна, Амерыка прайграла. Самыя танныя яйкі, 12 штук, яны ўсё мераюць тузінамі. Это мы меряем десятками, они меряют тузинами. 2,99. Ну, тут, безумоўны проигрыш амерыканскі. Перамаглі беларускія яйкі. Але я бачу ў крамах, у іншых крамах яйкі і за $1.20. Па інтэрнэце з дастаўкай можна замовіць яйкі і па 99 центаў. Ну вось тут піва. Піва. Колькі каштуе піва? Амерыканцы купляюць піва адразу па 6 штук скрыначку. Праўда, не ўсё тое, што называецца півам піва. Ну добра, вось бярем, напрыклад, IPA, такое моцнае вытрыманае піва. Каштуе 6 бутэлечак па 0,3 прыкладна. Каштуюць 8,99. Але ёсць, у прынцыпе, піва і таннейшае. Ёсць па 7,99. Вось Хайнекен 7,99. Ёсць і даражэйшыя, ось 12, 8 таксама. То бок за одну бутэльку піва аддаецца $1,5. Улічваючы, што піва меншае, чым у нас 0,5, тут 0,3. Ну, піва прайграе. Піва у Амерыцы даражэйшае, але як і ўвесь алкаголь, таму што на алкаголь тут значна большыя падаткі. А вось глядзіце, што гэта за піва. Вось піва за 5,99. 6 штук, то бок $1 за бутэльку. Вось, калі ласка. Амаль беларускі цэннік, без ніякіх дадатковых намаганняў. Калі браць оптам, скрынішча, тады будзе яшчэ танней. Так, ну што, вось так выглядае супермаркет. Далёка не толькі сюды ходзяць бедныя, ходзяць розныя, і сярэдняя класа, і багатыя людзі. Тыя, хто ашчаджаюць капейку. Можна, безумоўна, ў Амерыцы купляць дорага. Ёсць такая крама Whole Foods, дзе ўся ежа арганічная, яны яе імпартуюць з усяго свету. І там за паход у краму аддаеш мінімум $50. Тут можна купіць набор беларускіх прадуктаў па такіх жа цэнах, што іх набываеш у Беларусі. І зноў жа, заробкі тут у 10 разоў больше. Ясна, што арэнда, ясна, што падаткі, але нават з улікам гэтага узровень жыцця, рынок рэгулюе усе гэтыя расцэнкі. Добра, з вами быў я. Всім дзякуй. Давайте
У Амерыцы добра, але ў Беларусі лепш. Усім пакуль.